трэба што жыллё і майстэрня. Пакуль што я знаходжуся ў Польшчы, але я выехаў па шэнгенскай візе. Як вядома, прыбыванне можна прыбываць па шэнгенскай візе толькі 90 дзён у полгода. 90 дзён канчаюцца літаральна на днях, і мне трэба з'язджаць у якую-небудзь не шэнгенскую краіну, альбо падавацца таксама на бежанства ці некую абарону і ўжо сядзець, чакаць, я не ведаю, гадамі, месяцамі. Я пакуль што этого дазволіць себе не магу, і поэтому я такая ситуация, что вымушаны з'ехаць куды-нибудь у нешенгенскую краіну на кшталт Чарнагорыі, Кіпра, Турцыі, нешта такое. Напэўна, на Кіпр поеду. Ну і сядзець там трэба будзе цэлае лета, пакуль не пачнуцца новыя паўгады. І тады можна будзе таксама зноў прыехаць у Еўропу. Прынамсі, я не рабіў ніякіх захадаў, каб легалізавацца, што называецца, некія дакументы атрымаць. Пакуль што я магу вярнуцца сюды па шэнгенскай візе, а калі яна скончыцца, да этой пары, я думаю, нешта можа не тое, што зменіцца, я прадпрыму некаторыя дзеянні, каб, так сказать, атрымаць нейкі дакумент на пребыванне тут. Вот і ўсё такая ситуация. Пакуль што я нічого, я як бы яшчэ адчуваю сябе. А працаваць, конечно, працаваць мне амаль што ўсё роўна дзе. Адзінае, што творы, которые я оставил в Беларусі, яны і рабіліся ў першую чаргу для Беларусі. Таму што цяжка пазбегнуць этого беларускага наратыва, кантэкста, прынамсі для мяне. І таму адзінае месца, дзе яны бы працавалі, так сказать, напоўніцу, это Беларусь. Тое самае датычыць і нашай выставы ў Венецыі. Пасля аканчання біенале самае лепшае месца это выставіць, конечно, ў Беларусі яе. Але это пакуль што немагчыма.